Похваленный Иисус Христос. Святая мша буде цelebrowаться у наступних інтенціях. Брат Владислав цelebruje святую мшу у інтенції о Божому благословенні, потребних ласках, опеці Маті Божої для Валентини у день народження. Брат Андрей Зуй цelebruje імшу у інтенції о Божому благословенні і потребних ласках для Андрея і Ірини з нагоди 12-ї годовини шлюбу, об заступництве Маті Божией для Марии и Давида. Так само. Брат Андрей Жилевич будет цelebrowать святую мшу у інтенції об ласці здоров'я для Ядвиги Сташкевич. Дякую. Хвала Христу! Сегодня для нас, для христиан, самый торжественный, самый значимый день. И эта Евхаристия, самая главная Евхаристия года, она отличается от других Евхаристий. В этот день Христос победил тьму, победил смерть, победил дьявола. Поэтому Евхаристия будет начинаться с литургии света. Мы все выйдем с костела к огню, где священники литургии света зажгут пасхальную свечу, и мы войдем в темноту со светом Иисуса. Прошу всех выйти на литургии света и почувствовать этот переход, как Иисус спустился в ад и победил смерть и вернулся, так и мы войдем со светом Иисуса Христа в темный костел, и все наполнится Его светом.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дарагія браты і сёстры, у гэтую найсвяцейшую ноч, калі Пан наш Езус Христус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ўшануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молимся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Хрыста Пана нашага. Зараз адбудзецца асвячэнне вялікай свячы, якая называецца Пасхал. У першую чаргу Пасхал сімвалізуе вогненны слуп, які вёў народ Ізраіля праз Чырвонае мора. Гэта сам Бог, які ў палымнеючым знаку уваходзіць у гісторыю выбранага народа і дазваляе з аднаго боку убачыць рэчаіснасць прыніжэння, няволі, а з другога боку паказвае шлях зыходу да свабоды. Ізраільцяне былі вызваленыя з няволі фараона, які разам са сваім войскам затануў у водах мора. Для нас, хрысціянаў, Пасхал – гэта таксама сімвал Хрыста, валадара святла, які, перавёўшы нас праз ваду хросту, вызваляе нас з няволі нашых фараонаў, нашага эгаізму, ідалапаклонства, нашай няздольнасці да любові. Ісці за святлом Пасхалу азначае ісці за святлом Хрыста, які не ведае змяркання. На працягу ўсяго велікоднага перыяду Пасхал будзе памешчаны ў касцёле ля алтара, каб нагадваць нам аб прысутнасці уваскрослага Езуса сярод нас. Зараз святар апіша на ім крыж, знак нашага ратунку. Потым апіша таксама першую і апошнюю літары грэчаскага алфавіту і лічбу бягучага году. Бо ўваскрослы Хрыстос праходзіць сярод нас тут і цяпер, у нашай сучаснасці. Хрыстос пасля свайго ўваскрасення захаваў сляды сваіх ранаў, таму ў Пасхале будуць памешчаныя 5 чырвоных зярнят. Кожнае цярпенне пакідае сляды, але ў жыцці хрысціяніна, які жыве ўваскрасеннем, гэтыя раны з'яўляюцца знакам узвышэння і велічы чалавецтва. Пасхал будзе запалены ад новаасвечанага вогнішча, а затым будзе ўрачыста ўнесены ў касцёл, як знак уваходу Хрыста, а ў ім і нашага ўваходу ў новае, услаўленае жыццё. Бог у гэтым знаку вяртае нам сёння ўдзел у спадчыне зямлі абяцанай, якую выкраў у нас дэман. На заклік святло Хрыстова будзем адказваць «Дзякуем Пану Богу». Христус учора і сёння, пачатак і канец, альфа і омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Праз свае святыя раны слаўныя,
няхай сцераже і ахоўвае нас. Христос Пан. Амен. Святло Христа, які у хвалі воскрес, няхай розгонить темру наших серців і думок. Святло Христова. Дякуєм Пану Богу. Радостный наш светоч, соправдная единая мудрость. Иисус Христе, Пане наш. Святло Христова. Дякуєм Пану Богу. Радостный наш светоч, соправдная единая мудрость. Иисус Христе, Пане наш. Радостный наш светоч, собрал
святло Христова. Дякуєм Пану Богу. Радостный наш свет наш, соправдная единая мудрость. Иису Христе, Пане наш, радостный наш свет наш, соправдная единая мудрость. Иису Христе, Пане наш, радостный наш свет наш, соправдная единая мудрость. Иису Христе, Пане наш. Пасля кароткага маўчання аднаго дня, калі паўсюдны касцёл затойвае дыханне перад пустым табернакулюмам, у час вялікай вігіліі выбухае нарэшце воклічам радасці. Паміраючы, Христос перамог смерць. На трэці дзень уваскрос. У вызнанні веры кажам, што чакаем уваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Вось сэрца нашай веры. Евангелісты ў сваіх апавяданнях аб уваскрасенні не хочуць апісваць адзеі паслядоўна, як у хроніцы, а вядуць нас да таямніцы. Гэта найлепшая гарантыя таго, што яны перадаюць нам праўду. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христус паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, праз якую мы праходзім цяпер. Христус тут і цяпер хоча рассвятліць ноч твайго і майго сэрца, маёй і тваёй няволі. Дазволім, каб гэты радасны спеў, які зараз прагучыць, вырваў нас з грабніцы нашай смерці і дазволіў заяснець святлу Хрыста ў мроках нашых душаў. Прачніся ты, які спіш, і заяснее табе Христус.
Узрадуйтеся ўжо хоры анёла ў небе, узрадуйтеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля апрамененая узнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень спрадвечнага валадара. Цэлы свет няхай ачуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле, наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. А вас прашу, браты наймілейшыя, што захапляецеся яснасцю святога полымя, каб разам са мною прызывалі міласэрнасць усемагутнага Бога. Няхай жа той, хто без маіх заслугаў учыніў мяне сваім слугою, напоўніць мяне святлом, каб змог я ўзнесці хвалу гэтай свечцы. Пан з вамі. І з духом твоїм. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна і справядліва, усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца ўсемагутнага, і Сына Яго адзінароднага, Езуса Христа. Ён справядліваму Айцу заплаціў за доўг Адама і сваёй крывёю знішчыў запіс старадаўняй віны. Гэта і ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, і яго крывёй асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту нашых прайцоў, сыноў Ізраэлевых, і па сухім дне перавёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае у супольна святых. Гэта тая ноч, у якую Христус, разорвавши путы смерти, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. Нічога б мы не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне.
О, якая ж дивосная для нас Твоя ласка! О, якая невымоўная любовь, каб откупить слугаў, Ты отдаў Сына. О, сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Хрыста. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христус паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана, і ноч як дзень будзе яснай, а таксама ноч маё святло і мая раскоша. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку упаўшым, а засмучаным радасць. Знішчае нянавісць, яднае ў згодзе і скарае зямныя ўлады. У гэтую ноч поўную ласкі прымі, святы Ойча, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую Табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку, плён працы пчалінага рою. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён аддае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе, бо жывіцца воскам, які дала працавітая пчала, каб утварыць гэтую каштоўную паходню. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі. Таму просім Цябе, Пане, каб светач, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палымнеў, рассейваючы цемру гэтай ночы, і прыняты Табою, як прыемны водар, няхай злучыцца са святлом нябесным. Няхай жа ён палымнее аж да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца, Езус Христус, Твой Сын з мёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю, і з Табой жыве і валадарыць на веки вечные. Amen, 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 amen. Згасім свечы.
Дарагія браты і сёстры, урачыста распачаўшы пасхальную вігілію, са спакойным сэрцам паслухаем Слова Божае. Разважаем, як у мінулыя часы Бог збавіў народ свой і нарэшце паслаў нам свайго Сына як адкупіцеля. Молімся, каб Бог завяршыў пасхальную справу збаўлення і прывёў нас да поўнага адкуплення. Пачынаецца гэта цудоўная ноч нашага адкуплення. І Бог хоча сёння прамаўляць да нас. Хоча, каб сёння мы памаўчалі і каб Ён скіраваў да нас сваё слова. Ён хоча напомніць нам, як пасярод бязладу, пасярод цемры, пасярод пустаты Ён учыніў цудоўны і прыгожы, велічны, самы дасканалы мір. Ён хоча нам напомніць, што менавіта гэта ягоная справа, гэты свет. І у чым не было духу, то Бог зрабіў дасканалым. І хоча Бог сёння нам сказаць, што Ён таксама можа зрабіць гэта і з намі. Толькі ёсць адно «но». У нас ёсць дух, ёсць воля. І без нашага жадання, без нашай волі Гасподь нічога не будзе рабіць. І, магчыма, вы сёння ўжо слухаеце гэтае слова 56 раз, як я, а магчыма, толькі першы раз. І ці дакранулася хоць адно слова, сёння няхай Гасподь вам задасць такое пытанне, а вы папробуйце на яго адказаць, калі дакранулася хоць адно слова да вашага сэрца. І жадаю, каб цяпер пасярод, магчыма, нашага бязлюддзя, нашай пустэчы зазяла святло у кожным сэрцы, у вашым і ў маім таксама. Чытанне кнігі быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Зямля ж была бязладдзем і пустэчаю, і цемра была над паверхняй бездані, і Дух Божы лунаў над водамі. І сказаў Бог: няхай станецца святло. І сталася святло. І ўбачыў Бог святло, што яно добрае, і аддзяліў Бог святло ад цемры. І назваў Бог святло днём, а цемру назваў ноччу. І быў вечар, і была раніца першага дня. І сказаў Бог: няхай станецца скляпенне пасярод водаў, і няхай яно аддзеліць воды ад водаў. І ўчыніў Бог скляпенне, і аддзяліў воды, што пад скляпеннем, ад водаў, што над скляпеннем. І так сталася. І назваў Бог скляпенне нябёсамі. І быў вечар, і была раніца
крануўся ў велічы красу. Ты ахінуўся святлом быццам шата, неба кінула як шацёр. Ты умацаваў зямлю на яе асновах, не пакіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай пакрыў яе, понад горамі ўзніклі воды. И сказал Бог: «Нехай збяруцца воды, што пад нябёсамі, у одно месца, и нехай з'явіцца суша». И так сталася. И назвал Бог сушу землёю, а збор водаў морам. И убачыў Бог, што гэта добра. Сказал Бог: «Нехай земля выдасць зеляніну, траву, што рассявае насенне, і пладовае дрэва, што дае плод паводле гатунку свайго, у якім насенне яго». И так сталася. И выдала земля зеляніну, траву, што рассявае насенне паводле гатунку свайго, і дрэва, што дае плод, у якім насенне паводле гатунку яго. І убачыў Бог, што гэта добра. И сказал Бог: «Няхай стануцца свяцілы на нябесным скляпенні, каб аддзялілі дзень ад ночы, каб вызначалі пэўныя часы, дні і гады. Няхай стануцца яны свяціламі на нябесным скляпенні, каб асвятляць зямлю». И так сталася. И учыніў Бог два свяцілы вялікія, свяціла большае, каб кіравала днём, і свяціла меншае, каб кіравала ноччу, і зоркі. І змясціў іх Бог на нябесным скляпенні, каб асвятляць зямлю і кіраваць днём і ноччу, і аддзяляць святло ад цемры. І убачыў Бог, што гэта добра. Хвалите Пана с нябёса, хвалите Яго у вышынях, хвалите Яго все анёлы ягоныя, хвалите Яго все ягоныя войски, хвалите Яго солнце и месяц, хвалите Яго все зорки небесные, хвали Яго высокое небо и все воды, что под небесами. И сказал Бог: «Няхай закишаць воды живыми стварэннямі, и няхай птаства лётае над зямлёю под нябесным скляпеннем. И стварыў Бог вялікіх марскіх рыб и усялякае живое стварэнне, што поўзае і кішыць у вадзе, паводле іхняга роду, і усялякае птаства крылатае, паводле роду ягонага. І убачыў Бог, што гэта добра, і благаславіў іх Бог, кажучы: «Пладзіцеся і размнажайцеся, і напаўняйце воды ў морах, і птаства няхай множыцца на зямлі». И был вечер, и была
І сказав Бог: няхай зямля выдасць жывыя стварэнні паводле роду свайго, жывёлу, паўзуноў і дзікіх звяроў паводле роду свайго. І так сталася. І стварыў Бог дзікіх звяроў паводле іх роду, жывёл паводле іх роду і ўсіх зямных паўзуноў паводле іх роду. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І сказаў Бог: учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёю зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог, і сказаў ім: пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю, пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі. І сказаў Бог: вось, я даю вам усялякую траву, што рассявае насенне па ўсёй зямлі, і усялякае дрэва, плод якога рассявае насенне, каб яны былі вам на спажытак. А ўсім жывым істотам на зямлі і усялякаму нябеснаму птаству і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну. І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Так былі завершаны нябёсы і зямля, і ўсё іхняе войска. І скончыў Бог у сёмы дзень працу сваю, якую зрабіў, і на сёмы дзень адпачыў ад усёй працы сваёй, якую зрабіў. Гэта Слова Божае. Молимся. Усемагутны вечны Божа, дзівосны Ты ва ўсіх Тваіх справах. Учыні, каб адкуплены Табою народ зразумеў, наколькі цудоўнай была справа стварэння на пачатку, і яшчэ цудоўнейшай справа адкуплення ў поўні часу, калі як пасхальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Христус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Сейчас мы с вами услышим чтение из Старого Заповета, из книги Бытия.
будем слушать и размышлять об одном человеке, который жил около 2000 летий до рождения Христа. Казалось бы, для чего нам, современным людям, живущим в 21 веке, слушать какую-то историю о каком-то человеке? Мы, привыкшие к развитым технологиям, мы такие современные. Где мы ищем помощи в первую очередь? Наверняка в трудной ситуации мы достаем телефон, спрошу-ка я у Гугла что-нибудь. Либо круче, задам задачку искусственному интеллекту. Там вообще думать не надо. Все решения, все трудные ситуации какие-то, он подскажет. И наверняка мы надеемся на деньги, которые помогут нам решить множество проблем. Но сейчас Господь приглашает нас слушать об этом человеке. Человек — это Авраам. Многие, наверное, его знают, многие, возможно, еще нет. Но коротко скажу, что этот человек — образец веры, послушания, доверия Господу. Этот человек вел кочевнический образ жизни, жил в достатке, у него было достаточно золота, серебра, всякого добра, стад животных. Но у него не было земли своей и не было сына. И, будучи уже в возрасте 75 лет, он встретил или явился ему Христос. Читайте в книге Бытия, там все это подробно описано. В 75 лет он встретился с Господом. И Господь заключил с этим человеком, Авраамом, завет. И пообещал ему дать землю и дать сына. Конечно, произошло много событий после этого заповета. И уже в возрасте 100 лет этот Авраам все-таки получил долгожданного, любимого сына, которого звали Исаак, что означает смех. И насколько был послушен Авраам Господу, какие испытания выпали для него, мы услышим в этом чтении. И приглашаю вас поставить себя просто на место этого Авраама. Как бы повел я себя в этой ситуации? Себе и вам желаю такой веры, такого доверия, такого послушания, как у Авраама. Приглашаю слушать. Читание книги Бытия. У тыя дні выпрабовываў Бог Абрагама і сказаў яму: Абрагаме, і ён адказаў: гэта я. Бог сказаў: возьми сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсе спалінне на адной з гор, про якую я скажу табе. Абрагам устаў вельмі рана, асядлаў асла свайго, узяў з сабой 2 слугаў сваіх і Ісака, сына свайго, накалоў дроў на ўсе спаленне і, устаўшы, пайшоў да месца, про якое сказаў яму Бог. На 3-й дзень Абрагам узняў вочы свае і ўбачыў здалёк тое месца. І сказаў Абрагам слугам сваім: застаньцеся тут з аслом, а я і хлопец пойдзем туды і паклонімся, і вернемся да вас. Узяў Абрагам дровы на ўсе спалення і ўсклаў на Ісака, сына свайго. Узяў у рукі агонь і нож, і пайшлі абодва разам. І сказаў Ісак Абрагаму, айцу свайму: айцец мой. А той адказаў: гэта я, сыне мой. І ён сказаў: вось агонь і дровы, дзе ж ягня на ўсе спалення? Абрагам сказаў: Бог нагледзіць сабе ягня на ўсе спалення, сыне мой. І яны ішлі абодва разам.
І прийшли на місце, про яке сказав йому Бог. Абрагам побудував там ахвярник, розклав дрови і, зв'язавши сина свого Ісака, поклав його на ахвярник поверх дров. І протягнув Абрагам руку свою і узяв нож, каб заколоть сина свого. Але о нем Пана покликав його з неба і сказав: Абрагаме, Абрагаме! І он отказав: гэта я. Анёл сказал: не подымай руки твоей на хлопца и не раби з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты боишься Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне. Узняў Абрагам вочы свае і убачыў за сабою барана, які збытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспалення замест сына. І назваў Абрагам тое месца «Пан бачыць». Таму і сёння гаворыцца: на гары Пан будзе бачны. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благословлю цябе і памножу потомство твоё, як зоркі на небе і як пясок на березе мора. І потомство твоё здабудзе брамы ворогаў твоих. І атрымаюць благословленне ў потомстве твоім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голаса майго». Гэта Слово Божие. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, ён лёс мой трымае, Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхлані, і не дасі святому Твайму убачыць тление. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Молимся.
Божа Ойча усіх верных, праз ласку усынаўлення ты памнажаеш у свеце, колькасць сыноў твайго абяцання. Ты праз пасхальны сакрамент хросту спаўняеш абяцанае Абрагаму, робячы яго айцом усіх народаў. Дапамажы кожнаму чалавеку годна адказаць на ласку твайго паклікання. Праз Хрыста Пана нашага. Amen. Кожны чалавек мае свой асабісты шлях у жыцці. На ім ён сустракае розныя цяжкасці, выпрабаванні. І часцей за ўсё мы спадзяемся на свае ўласныя сілы. Але ад гэтага яшчэ больш мы становімся стомленымі, разгубленымі. Варта памятаць, што Пан Бог ніколі нас не пакідае. Мы павінны спадзявацца толькі на яго міласэрнасць і усвядоміць яго прысутнасць у нашым жыцці. Выпрабаванне нам даецца для таго, каб мы праслаўлялі Пана Бога. Гэта час яго славы. Бо ў Пана Бога няма нічога немагчымага. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею: чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора, і падзялі яго, і подуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны услед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім, і была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, Пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора ўся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе, і падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца.
і бегла вода насустрач єгиптянам, які утякалі, і потопив їх пан сярод хвалю. І вярнулася вода, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое увайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вода стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх, і убачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на березе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Госанна, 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 госанна. Спявайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Спявайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Заспіваю на хвалу Пана, який віршну могутність показав, який віршників на конях потопив морські глибіння. Співайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Співайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Он моя сила и крыница, я вдячный своим оцелением. И он Бог мой, его я прославляю, и он Бог Отца моего, его я возвеличу. Співайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Співайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Колясницы фараона кинуё на море разом с войском. Крепшие бояры потонули в море червоным. Глибини поглинули, як камінь потонули. Співайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Співайте Пану, бо моцний єсть наш Бог, і славний, Він з дьяволі зла народ звольняє. Вывел ты свой народ и посадил на горы сочины своей. На месте якое учинил ты своим жильем. Пан Бог володар, теперь и навеки. Пан Бог володар,
Осанна, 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 осанна. Молимся. Божа, у наши часы зяють давние Твои цуды, бо як раней Твоею моцаю вызволил Ты один народ от переследу фараона, гэтак цяпер праз воды хросту вядзеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзецьмі прайца Абрагама і дасягнулі годнасці абранага народа. Праз Христа Пана нашага. Серце кожного чоловіка заўсёды прагне любові. І наступне читання показує нам її безконцую криницю. Я закликаю слухати і відкрити своє серце для Бога, який безконце любить нас. Читание книги пророка Исаии. Твой Створитель, муж твой, Пан Магуцев имя Ягоное, и Откупитель твой святый Израиля. Богом усей земли он буде названы, бо як жонку покинутую засмученную духом, кличе тебе Пан, и як до жонки, одринутой у молодости, звертается до тебе твой Бог. На малы час я покинул тебе, але з великой милостью приму тебе. У приступе гневу я сховал от тебе на хвилину обличье мое, але у вечной милосердности злитуюся над тобою, каже Пан, Откупитель твой. Бо для мяне гэта, як воды Ноя, калі присягнуў я, што воды Ноя не прыйдуць больш на зямлю. Так присягнуў я, што не буду гневацца на цябе, і дакараць цябе не буду. Бо горы знікнуць, і пагоркі захістаюцца, але міласэрнасць моя не адступіць ад цябе, і запавет спакою майго не пахіснецца, кажа Пан, які спагадае табе. Няшчасная, несуцешаная, якую кідаюць буры. Вось я покладу твои подставы на рубинах и подмурок твой на сапфирах. Яшмаю оздоблю твои вежи, упрыгожу крышталем твои брамы, усю городжу твою каштоўными каменями. Усе сыны твои будут вучыцца у Пана, и поспех сынов твоих будет великий. На справедливости будет твой моцный подмурок. Ты позбудешься утиску, бо не будешь бояться, позбудешься жаху, бо и он не подыдзе до тебе. Это Слово Божие. Узвеличу Пана, бо ён мяне збавіў. Узвеличу Пана, бо ён мяне збавіў. Узвеличу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў і не дазволіў ворогам маім
потешаться с мяне. Пане, Ты вывел з отхлани душу мою, Ты уратовал життя моє сярод тих, хто сиходить у могилу. Узвеличу Бога, бо Он мяне збавив. Спявайте Пану вы ягоные верные, пам'ятайте про святость ягоную, бо гнев Яго триває і мгневне, а ласкавость Яго усё життя. Увечері приходить плач, а раніцей радость. Узвеличу Бога, бо Он мяне збавив. Почуй, Пане, і злітуйся надо мною. Пане, будь мне допомогой. Ты нарекание мое замянил на танец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвеличу Бога, бо Он мяне збавив. Молимся. Усемогутный вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство, обяцанное праотцам для ихней веры, а праз ласку Христу повялич колькость сынов Твоего обяцання, каб костел Твой спознал, что уже исполняется Тое, чаго святые давних часов с довером чакали, праз Христа Пана нашего. Минають тисячогоді, епохи, зміняються покоління. Але слово пророка Ісаї і по сьогоднішній день для нас гучать закликом: «Придите, придите до Христа, і буде жить душа ваша». У кожного чоловіка свій шлях до Господа. Незважаючи на всі терпіння, перешкоди, шматгалосся гэтага свету, на всі тяжкости, давайте поверим у перемогу добра над злом, поверим у бесконца безмежную любовь Божию, милосердность. И только с Христом и у Христе наша дорога до збавления. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Сасмаглыя, усе ідзіце да водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако.
Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца. Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласки для Давіда. Вось я ўчыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраэля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі – не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы ўзвышаюцца над зямлёю, так і шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба, і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту, і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Будете черпать з крыніцаў збаўлення. Будете черпать з крыніцаў збаўлення. Вось Бог маё збаўленне, на яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан моя моц і моя песня, ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будете черпать ваду з крыніцаў збаўлення. Будете черпать з крыніцаў збаўлення. Праслаўляйце Пана, закликайте имя Ягонае и обвящайте сярод народов справы Яго. Нагадвайте, что взнеслое имя Ягонае. Будете черпать з крыніцаў збаўлення. Спявайте Пану, бо ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сыёну, бо вялікі сярод цябе святы Израиля. Будете черпать з крыніцаў збаўлення. Молимся.
Усемагутны вечны Божа, адзіная надзея свету, Ты вуснамі прарокаў абвясціў таямніцы, што спаўняюцца сёння. Умацуй ласкава прагненне Твайго народа, бо толькі дзякуючы Твайму натхненню узрастаюць цноты Тваіх верных. Праз Христа Пана нашага. Зараз мы будем слухаць прарока Варуха. Ён будзе прамаўляць аб найкаштоўнейшым дары, якім Бог адарыў свой узлюблены народ. Але сёння прарок прамаўляе да кожнага з нас. Слухаючы чытанне, давайте падумаем, ці можа той, якога хвалюе ў жыцці толькі зямныя інтарэсы, разумець сэнс гэтага дару. Можа, сярод нас ёсць тыя, якія лічаць, што яны маюць гэты дар і здабылі яго ўласнымі сіламі, уласнымі здольнасцямі, уласнымі намаганнямі. Ці хвалюе нас тое, на чым Бог заснаваў гэты дар? Ці важна гэта для нас? Слухаючы гэта чытанне, я захочу вас яго слухаць з вялікай удзячнасцю нашаму Богу, таму што мы можам забыцца пра Бога, мы можам быць непаслухмянымі, але Ён заўсёды памятае пра нас. Ён памятае пра наша збаўленне, пра наша вечнае жыццё. Таму слухаем слова. Читание с книги пророка Баруха. Слухай, Израиль, заповеди, якія дают жыццё, схілі вуха, каб спазнаць мудрость. Як сталася, Израиль, што ты знаходзішся ў зямле ворагаў? Змарнеў ты ў чужой зямлі, лічаць цябе апаганеным, як мёртвых. Ты залічаны да тых, хто сыходзіць у адхлань. Ты пакінуў крыніцу мудрасці, калі б хадзіў ты дарогай Божай, у супакоі жыў бы навекі. Пазнай, дзе мудрасць, дзе сіла і розум, і спазнаеш таксама, дзе доўгае і шчаслівае жыццё, дзе святло вачэй і спакой. Але ж хто знайшоў яе месца, хто ўвайшоў у скарбніцы яе? Той жа, хто ведае ўсё, ведае яе і адшукае яе сваёй мудрасцю. Той, хто стварыў зямлю на вечныя часы і напоўніў яе чацвераногімі звярамі, хто паслаў святло, і яно пайшло, паклікаў яго, і яно паслухалася яго стрымценнем. Зоркі радасна зіхацяць на сваіх вартах. Ён паклікаў іх, а яны адказалі: вось мы. Яны з радасцю свецяць свайму стварыцелю. Ён Бог наш. І ніхто іншы не можа параўнацца з ім. Ён знайшоў усе шляхі мудрасці і даў яе слузе свайму, Якубу і Ізраілю, умілаванаму свайму. Пасля з'явілася яна на зямлі і пасялілася сярод людзей. Гэтай мудрасцю ёсць кніга запаведзяў Божых і закон, які трывае навекі. Кожны, хто яго захоўвае, жыць будзе. Хто яго адкідвае, памрэ. Вярніся, Якубе, трымайся яго, хадзі ў зянні яго святла, не давай славы сваёй чужынцу, не прывілею тваіх іншаму народу.
Шчаслівыя мы, Ізраіль, бо ведаем тое, што падабаецца Богу. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. На честь Пана буду спяваць, Ён мяне насыціў добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. Закон Пана досконалый умазовывает душу. Свечение Пана верное, и оно дает мудрость простых. На честь Пана буду спяваць, Ён мяне насыціў добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Наказ Пана ясный просветляет очи. На честь Пана буду спяваць, Ён мяне насыціў добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. Боязнь Божая беззаконная и вечно трывает. Присуды Пана правдивые и все справедливые. На честь Пана буду спяваць, Ён мяне насыціў добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. Больш каштоўныя, чым золата, чым мноства чыстага золата, і саладзейшыя за мёд, і сок сокавы. На честь Пана буду спяваць, Ён мяне насыціў добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. На честь Пана заспяваю, насычае Ён мяне добром. Молимся. Боже, Ты нястомно помножаешь костел свой, праз покликанье до веры новых народов. Учини ласкаво, каб тых, кого Ты обмыл водою хросту, заўсёды суправаджала Твоя опека. Праз Христа Пана нашага. Чым ёсць чалавек,
што ты памятаеш пра яго. Што можа слабы, нетрывалы чалавек, які здольны лёгка згубіць праўдзівы шлях. Хіба што спадзявацца не на свае сілы, але мець надзею ў Пану. Вера, збаўленне не чалавечая заслуга, але каштоўны Божы дар, атрыманы з ягонай міласэрнасці тым, хто прасіў, а часамі і тым, хто і не думаў пра тое. Мудры гаспадар, што глядзіць не на знешняе, а на схаванае, бачыць сэрцы, выбірае слабое і чыніць з яго вялікае, бярэ грэшнае і асвячае яго, абвяшчаючы веліч сваю перад абліччам многіх. Але ці не жорсткае сэрца маё? Ці дазволю яму быць валадаром майго сэрца, майго жыцця, на хвалу не майго, але ягонага імя? Читание книги пророка Езекиэля. «И скіравано было Слово Божие до мяне. Сыне чалавечы, дом Израиля жыў на зямлі сваёй і зганьбіў яе паводзінамі і учынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пролівалі кроў на зямлю і знеслаўлялі яе ідоламі сваімі. І раскідаў іх сярод народаў, і яны рассеяліся па землях. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і ўчынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраэля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраэля, што так гаворыць Пан Бог. Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі, і асвячу вялікае імя маё, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог. Калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі, і я возьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашую, і акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае, і дух новы унутро вашае, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці, і дух мой удыхну унутро вашае, і зраблю так, што вы будете хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх, і будете жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будете народам маім, і я буду вашым Богам». Гэта Слово Божие. Душа моя, Божа, прагне Тебе. Душа моя, Божа, прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Калі я пайду і з'яўлюся перад Божым абліччам. Душа моя, Божа, прагне
со святочной громадой у цудовный шатер, у дом Божий, сярод воклича радости и с подякою. Душа моя Божа, прагне Тебе, пошли святло Твое и Твою правду, няхай яны мяне вядуть, яны прывядуць мяне на Твою святую гору и до Твоего жиля. Душа моя Божа, прагне Тебе. Я приду до Божьего алтара, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе, Боже мой, Боже. Душа моя Божа, прагне Тебе. Молимся. Боже, незменное моц и вечное святло, глянь ласкаво на увесь костел святый, и здяйсняючи адвечны намер Твой, у супокоі спаўняй справу чалавечага збаўлення. Няхай увесь свет спазнае і ўбачыць, што Ты зруйнаванае падымаеш, састарэлае аднаўляеш, і ўсё вяртаеш да першапачатковай цэласнасці, праз Хрыста, ад якога ўсё ўзяло пачатак, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
Помолимся. Боже, Ты освятляешь гэтую найсвятейшую ночь, славою з мертвых паўстання Пана. Оживи в Твоим костеле Дух Божьего сыновства, каб обновленные телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання, якое зараз пачуем, в пэўным сэнсе апавядае нам пра смерць і жыццё, пра жыццё ў граху і жыццё з Христом. Напэўна, шмат хто з нас досыць добра ўмее дамаўляцца з уласным сумленнем. Шукаем нейкіх апраўданняў для грахоў, пэўных інтэрпрэтацыяў, пунктаў гледжання, у якіх грэх не выглядаў бы грахом. Але святы апостал Павел у сваім пасланні патрабуе іншага падыходу, радыкальнага. Лічыце сябе мёртвымі для граху, бо пахаваныя з Христом хрышчэннем у смерць. Не шукайма апраўдання для граху. Няхай слова, якое пачуем, паставіць нас у праўдзе перад сабою і Христом, бо ў шчырасці атрымаем шчасце. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Христа, у смерць ягоную хрысціліся. Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христос уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасенні, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памёрлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христос, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога ў Христе Езусе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.
пана узнялася высока, правица пана проявила силу. Не помру, але жить буду, и обвещать справы пана. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Пан учинил это, и дивная но в очах наших. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зараз ми пачуем слово з Євангелія, дзе ідзе гутарка, як тры жанчыны спяшаліся да свайго настаўніка, каб паклапаціцца пра яго спачылае цела. Ці была ў іх у той момант думка, што смерць ужо адступіла? Верылі ў гэты цуд вучні і жанчыны ці не, але ён сапраўды ўваскрос. Так і ў нашай штодзённасці. Верым мы ў моц збаўцы, не верым. Гэта праўды і гісторыі нязменна. Розніца толькі ў адным. Ці прымем мы яго ў сваё сэрца, ці дазволім змяніць сваю асабістую гісторыю. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У першы дзень тыдня на досведку жанчыны прыйшлі да магілы, несучы прыгатаваныя пахучыя алеі, і ўбачылі камень, адсунуты ад магілы. Але ўвайшоўшы, не знайшлі цела пана Езуса. Калі яны стаялі ў разгубленасці, раптам з'явіліся перад імі два мужчыны ў бліскучым адзенні. Напалоханыя жанчыны схілілі твары свае да зямлі, а тыя сказалі ім: «Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма. Ён уваскрос. Успомніце, як ён сказаў вам, калі быў яшчэ ў Галілеі: Сын чалавечы павінен быць выданы ў рукі грэшнікаў і ўкрыжаваны, але на трэці дзень уваскрэсне». І ўзгадалі яны словы ягоныя, і вярнуліся ад магілы, і расказалі гэта ўсё 11 і ўсім астатнім. Гэта былі Марыя Магдалена, Яна і Марыя Якубава. Ды іншыя, што былі з імі, казалі пра гэта апосталам. Але словы гэтыя здаліся ім пустымі і не верылі ім. Пётр жа ўстаў і пабег да магілы, і, зазірнуўшы, убачыў там толькі палотны.
і вярнуўся да сябе, здзіўляючыся таму, што сталася. Гэта слова Пана. Можна свечкі пагасіць. Вось. Хто можа, той можа прысесці. Сёння мы заўважылі, што трэніроўка адбываецца ў хуткім перадаванні агню свечак. Яшчэ будзе адзін раз, не палохайцеся, яшчэ аганёк вернецца на нашыя свечкі. Вось, але каб трошкі іх захаваць, яшчэ мы згасім. Тройчы запальваем свечкі. На самы пачатак, калі ідзём у цемры. Другі раз запальваем, калі пачынаецца новы запавет. І трэці раз запалім, скажу калі яшчэ. Дарагія браты і сёстры, гляджу на гадзіннік, дык яшчэ нешта ранная гадзіна, часу ночы няма. Нешта ў гэтым годзе мы даволі спраўна Слова Божае слухаем, бачу, што амаль ніхто не спіць, все з жыўчыкам, вельмі радасна, вельмі хораша вас бачыць. Сапраўды. Многа слова мы ўжо пачулі. І сама літургія, яна настолькі багатая ў знакі, што гэтыя знакі яны гавораць самі за сябе. Замнога тут гамілію пропаведзі не трэба казаць, але аднак прадпісана, што гамілія павінна быць абавязкова, хоць кароткая, але абавязкова. Таму ўжо выбачайце, пару слоў вам скажу. Хачу аперці вось гэтую пропаведзь на 3 словах. Як неяк так вось сёння думаў, неяк так прыйшло. Першае слово гэта аднаўленне. Другое слово гэта акварыум. А трэцяе слово гэта пчала. Вось. Першае слово аднаўленне. Не ведаю, ці заўважылі вы, браты і сёстры, што ось у гэтыя дні, у гэты пасхальны трыдум, якім распачалі ў Вялікі чацвер, касцёл у Духу Святым усё аднаўляе наноў. Раніцай у чацвер, пэўна, вы гэтага не бачылі, мы з братамі былі ў катэдры і перад біскупам аднаўлялі свае святарскія абяцанні. Увечары было аднаўленне гэтага запавету любові, калі мы мылі ногі адзін аднаму у знаку абмыцця ног праз святара. Было, можна сказаць, аднаўленне сакраменту Еўхарыстыі, таму што кансакраваўся новы хлеб для таго, каб мы маглі спажываць яго ўжо ў гэтыя святыя дні. Учора, у Вялікую пятніцу, было аднаўленне мукі Хрыста на крыжы, аднаўленне гэтага вобразу крыжа, які быў пару тыдняў завешаны, на які мы не маглі паглядзець. Мы зноў наноў маглі яго ўбачыць, наноў у сваім жыцці, маглі ўбачыць і прыкласці яго да свайго сэрца. А сёння гэтае аднаўленне, яно працягваецца. Сёння мы благаслаўляем дзве супрацьлеглыя сабе стыхіі. Мы благаслаўляем агонь на самым пачатку. Праз некалькі хвілін мы паблагаславім ваду. Як цікава, што, здаецца, яны супрацьлеглыя, але тут, у касцёле, у Хрысце, гэтыя стыхіі злучаюцца. Усё разам, усё мае значэнне. І ўсё патрабуе аднаўлення. Вот такое слово аднаўленне, аднова, не ведаю, якія у вас асацыяцыі. Я так падумаў, першае, ведаеце, бывае такое, хто з кампутарам працуе, трэба нешта хутка раздрукаваць. Ці, напрыклад, уключыць трансляцыю святой імшы ў нядзелю. Включаеш камп'ютар, і там работа з абнаўленнямі, там 30%, да? І ты чакаеш такі, ё-маё, кае паспею. І тады вот гэтае слово абнаўленне, оно такую не надта добрую канатацыю мае, да? Такая троху такое негатыўнае. Ёсць і добрае значэнне абнаўлення. Абнавіць прычоску, абнавіць адзенне, да? Хтосьці можа у фужэры нешта абнавіць, па-рознаму бывае. Да? Абнаўленне, оно слово багатае, але вельмі важнае. І вось сёння нават, калі мы пачалі чытаць новы запавет, сёння нават пачулі мы гэтыя словы, да? Каб хадзіць у Хрысце у абноўленым жыцці, у абноўленым жыцці. І, браты і сёстры, вось такая добрая навіна, прынамсі, якую я так пачуў, якую чую, што Бог сёння
абнаўляе ўсё ў нашым жыцці. Ён да гэтага здольны. Мы гэта пачулі вось у гісторыі збаўлення. Бог здольны на ўсё. І ён абнаўляе ўсё, чыніць наноў. Ён абнаўляе ўсё, што страчана. Можа быць, гэта свабоду маю абнаўляе. Можа быць, абнаўляе мой супакой, які дзесьці загубіўся. Можа быць, аднаўляе нейкія мае адносіны, дае мне сілу прабачыць альбо папрасіць прабачэння. Ён абнаўляе маю годнасць. Можа, я ўжо яе не бачу. Можа, яна у маіх вачах ужо здаптаная грахом, а Бог абнаўляе. Вось ён кажа: я цябе люблю, я мыю табе ногі, аддаюся табе на крыжы. Я сёння асвячаю цябе і даю табе новае жыццё. Я забіраю твою смерць і абнаўляю тваё жыццё. Бо Бог ён любіць абнаўляць. Ён увесь час такі дынамічны. Увесь час нешта ў прыродзе, у нашым жыцці ствараецца нанова, нешта абнаўляецца. Лета, вясна, лета, осень, зіма, вясна. Ёсць пэўныя цыклы. Бог любіць працэсы, Бог любіць дынаміку. Ёсць час, калі мы робім удых, ёсць час, калі робім выдых. Потым зноў мы патрабуем узяць паветра, зноў аддаць гэтае паветра. Ёсць прылівы і адлівы. Ёсць ноч, ёсць дзень. І гэта такі закон, які ён уклаў. Усё патрабуе аднаўлення. І чаму гэта кажу, браты і сёстры? Таму што гэтае аднаўленне адбываецца не толькі ў пасхальную ноч, не толькі ў гэтым трыдум. Сёння асабліва сёння, непаўторна, унікальна, калі мы ўсе разам. Але Бог і святы дзень, 7-й дзень, устанавіў таксама для таго, гэтую малую Пасху, кожную нядзелю, для таго, каб мы наноў маглі прыйсці і абнавіцца. Для гэтага Бог устанавіў. Каб былі не толькі адлівы, каб былі прылівы ў нашым жыцці, каб не толькі мы выдыхалі, але каб удыхнулі. Вось гэтае абнаўленне, гэта наш удзел. І сёння мы, зараз скажу як, мы запрошаныя да гэтага ўдзелу. Паглядзіце. Пачалі мы літургію, вось першая частка называецца літургія святла. Была поўная цемра. Вот наступным годзе, думаю, трэба будзе ліхтары выключыць на сходах, неяк светла было. Поўная цемра, ноч. І галоўнае святло, яно маленькае, яно на гэтай свечцы. Вось першае, яно ідзе ў гэтую цемру, у касцёл, дзе святло выключана, і мы ідзём за ім. І здаецца, якая вялікая цемра, якое маленькае святло. І гэта вось Бог паказвае нам, як ён аднаўляе святло. Ён аддае сябе першай свечцы, другой, і агонь распаўсюджваецца. І калі мы ўжо выходзім сюды, мы ўжо ўсё бачым. Цемра нас не паглынае. Памятаеце, Христос сказаў: я агонь прыйшоў кінуць на зямлю, і як жа прагну, каб ён урэшце разгарэўся. Ён разгараецца, калі мы дзелімся гэтым агнём адны з другім. Але спачатку гэты агонь мы бяром ад яго. Гэтае новае жыццё. Мы аднаўляем у ім і перадаём. І цемры ўжо менш, і вакол зла менш, і вайны менш, і нянавісці менш, калі так мы робім. Другая частка, гэта была літургія слова, такая даўгая. Мы пачулі, як прыгожа Бог гэты свет ствараў, як сколькі ўсяго напартачылася, як Бог вось усё тое, што нарабілася, як Бог вядзе да пэўнага фіналу. І тое, што мы сёння перажываем, гэта адказ Бога на ўсё тое, што нарабілася. Глядзіце, чалавек страціў гэтую сувязь з Богам праз першародны грэх. Чалавек страціў сваю годнасць, сваю свабоду, страціў вечнае жыццё, і Бог гэта аднаўляе ў Хрысце. Чаму гэтыя две часткі, літургія святла і літургія слова, рыхтуюць нас да трэцяй часткі? Бог паказвае: глядзі, што я здольны зрабіць. Глядзі, цемра мяне не пужае, нават твая цемра, якая ў сэрцы ёсць. Мяне не пужае гісторыя, заблытаная, зусім не пужае. А вот ты гэта пачуў, і цяпер у трэцяй частцы, а трэцяя частка называецца літургіяй хросту. У гэтай трэцяй частцы ты зможаш вось сваёй воляй аднавіць сваё жыццё, запрасіць Езуса ў сваё жыццё.
Сёння мы будзем аднаўляць нашыя хросныя абяцанні. Таму мы ўзялі гэтыя свечкі свае. Мы іх зноў запалім 3-й раз ужо. Мы ўжо навучыліся хутка перадаваць агонь. Ну, спрабую, што атрымаецца трошкі хутчэй. Пачакаем, не праблема. Пачакаем, пакуль усе запаляць. І мы, як калісьці за нас, вызналі нашыя бацькі. Мы не памятаем, калі мы запрасілі Бога ў сваё жыццё. Зможам сёння сваім сэрцам ужо, такія, якія ёсць, з той цемрай, можа, якая ёсць, запрасіць Езуса ў сваё жыццё, адрачыся ад сатаны, ад яго падману, ад недаверу да Бога і выбраць веру у Бога, веру Богу, які чыніць такія вялікія справы, пра якія мы сёння ўспаміналі, які чыніць у жыцці вялікія справы. І тут плавна пераходжу да акварыума. Вось. Калі кажу акварыум, пэўна, мае браты думаюць, ну да, пра акварыум кажа. Это акварыум такая рэч, якую я нешта запусціў. У мяне ёсць акварыум маленькі, 10 літраў толькі, там маленькія неончыкі, рыбы плаваюць такія. Вось, іх 5. Ну і вот ён так даўненька яго не чысціў. А гэты акварыум, гэта вельмі добры, вот мой акварыум, вельмі добры вобраз, пэўна, многіх з нас. Ну, мяне, напэўна, дакладна. Вось, ёсць такі кардынал Рысь у Польшчы, ён так вельмі прыгожа калісьці сказаў, што кожны з нас ад моманту хросту становіцца такім вот сасудам для вады, хрысцільнай вады, святой вады. Вот усе тут святую ваду любяць. Гэта я бачыў сёння, калі я свячаў стравы. Да, вот тое, што слова благаслаўляе, людзі так, ну і што не уверены. А вот калі вада попадзе, все, дакладна, поблагаславілася, да, там уже все. Хаця слова благаслаўляе, але вада патрэбна. І вось мы ад моманту хросту, мы таксама на колькі там 80-90%, дакладна не скажу, з вады складаемся. Мы ахрышчаныя, гэта вада ў нас, яна ўжо святая, але вельмі часта мы не выкарыстоўваем яе, каб благаславіць, каб аздараўляць іншых, каб уваскрашаць іншых. Словам, чынам, думкаю, прабачэннем мы не выкарыстоўваем яе. Вада як мой акварыум. Трошку зарастае, трошку там камешкі такія чорныя, там на сцяне нешта зялёнае, нейкія уліткі пачынаюць нараджацца, там на стенках вісяць. Вось. І што робіць касцёл сёння? Вот кардынал Рысь сказаў так, што сёння касцёл бярэ такую, як быццам бы такую палку хорошую, такую, гэту ваду, вот наш акварыум запускае і хоча там это ўсё паварушыць. Вот это ўсё стенкі пачысціць. Ой, моя картачка. Вось, стенкі пачысціць, да? Яшчэ новай, свежай, хрысцільнай вады даліць. І гэты знак сёння будзе. Сёння будзе новая хрысцільная вада. Мы гэты пасхал, сімвал воскрослага Хрыста, мы акунём у гэтую ваду і потым будзем гэтай вадой акропленай. У нас ужо ёсць гэтая вада, але яна застаялася. А вось сёння мы зможам зноў абнавіць гэты наш акварыум. Зноў, каб гэтае жыццё ў нас абудзілася, каб мы зразумелі, кім мы ёсць, каб мы паглядзелі на Хрыста і пачалі жыць хоць трошкі, але па-новаму, хоць трошкі інакш, хоць трошкі больш свабоднымі, хоць трошкі больш вось сябрамі адзін для другога. Дарэчы, вось сябар, хто гэта? Калісьці я пачуў вельмі прыгожую думку, яна таксама звязана з абнаўленнем, што сябар вось гэта той, хто ведае песню твайго сэрца, а калі ты яе забудзеш, то ён табе яе прыгадае. І сёння Хрыстос таксама прыходзіць як гэты сябар, які ведае маё сэрца, які ведае тое, што ў ім ёсць, чаго яно прагне найбольш, а яно застаялася, зарасло, многа ўсяго ў галаве там робіцца, многа праблем, забегаўся я. І гэты сябар мне сёння прыпамінае песню майго сэрца, прыпамінае мне, хто я насамрэч ёсць, які я вялікі у ягоных вачах. Сёння Хрыстос гэта хоча зрабіць, прыпомніць табе, кім ты ёсць, чаго ты сапраўды жадаеш, чаго найбольш прагне тваё сэрца. І трэцяе гэта пчала. Я неяк так стараўся, пеў гэты там экзультат на пачатку, цяжкавата сёння короці перасыхае, але вельмі прыгожы спеў. Я захапляюся гэтымі словамі. Невядомы аўтар, некаторыя прыпісваюць святому Амброзію з 3 стагоддзя. Старажытны аўтар гэта напісаў. Гэтае праслаўленне вось усяго таго, што адбываецца гэтай ноччу. Вот там часта паўтараецца там гэта тая ноч, да? Ноч, праслаўляецца гэтая ноч таямнічая, дзе вось такі
важны момант гісторыі збаўлення адбыўся. Спяваецца, вот две такія ніткі ёсць, две тэмы. Першая тэма – гісторыя збаўлення. Ад пачатку свету, віна Адама. Называецца яна шчаслівай, гэтая віна Адама. Яе знішчыў вялікі адкупіцель, Христос, усё тое, што вот ад пачатку свету да сёння адбываецца. Гэта першая нітка. А другая нітачка, якая праз гэты спеў, гэта пра пчалу. Там ёсць такое, што вот гэты слуп, да, гэты вось васковы, это справа працавітай пчолкі, якая вось збірала мёд. Вось цікавая, які касцёл мудры, які ён глыбокі. З аднаго боку такая веліч гісторыі, а з другога боку пчолка, маленькая, якая проста працавала, збірала нектар. І яе Бог выкарыстаў для таго, каб мы маглі абнавіць сваё жыццё. Глядзіце, якая веліч Бога. Якая веліч Бога. Паглядзіце на гісторыю свайго жыцця. Паглядзіце на тое, чым вы займаеце. Кожны з нас можа быць такой пчолкай, якая працуе і не ведае, што Бог праз тваё жыццё, праз твае змаганні, праз тваё навяртанне, праз тваё пакаянне, праз твае спробы паверыць у Езуса, даверыцца Яму. Праз гэта ўсё Бог пляце вялікую такую ткань, гісторыю збаўлення. Дзякуючы, можа, тваёй працы тут, твайму прабачэнню, можа, праз 2000 год хтосьці збавіцца. Так можа быць. Так можа быць, браты і сёстры. Мы так звязаны. Я думаю, пра пчалу вельмі хачу сказаць. Не ведаю, так мне спадабалася, не ведаю, што сказаць. Я перад літургіяй напісаў у гугле «Інтарэсныя факты пра пчол». Там выскочыла мне 100 фактаў. Я так чытаю, і мне спадабаўся адзін вельмі моцна. Так вот, пум, вот гэты, скажы гэты. Неяк так. Мне спадабаўся факт, што пчала, як бы далёка ад дому не адлятала, ад улья, яна заўсёды знойдзе дарогу дадому. Заўсёды. Як бы далёка не адляцела, все роўна знойдзе дарогу дадому. Сёння, напэўна, вось гэты вобраз пчалы, ён таксама няхай будзе для нас такім вобразам, што Бог, што касцёл гэта мой дом, гэта мая маці, і ён мяне збірае. І аднаўляе тут маё жыццё, тут я магу прыйсці, тут магу ўспомніць, кім я ёсць насамрэч. Вось няхай гэты вобраз з намі застанецца. Касцёл гэта таксама вось гара. Ведаю, я так сёння слухаў слова, мяне вельмі кранула, падзялюся так ужо асабіста, з другога чытання. Пасля ўсяго таго, што Абрагам, вось гэтая цёмная ноч яго, ён збіраецца прынесці ў жертву свайго сына, заносіць над ім нож, што ў яго сэрцы адбываецца, што Бог ад яго хоча. Блытаніна ў галаве, напэўна, цёмна ў вачах. Бог кажа, не трэба. Не рабі, я бачу, ты верыш мне. І вот як Абрагам назваў гэтую гару? Пан бачыць, гэтая гара. І сёння на гэтай гары нашай па сходах падняліся нейкая гара ёсць. Пан бачыць кожнага з нас. Пан бачыць нашае сэрца, так як мы перажываем. І сёння ён запрашае праз некалькі хвілін, каб мы сказалі гэтаму пану: Пане, я веру ў Цябе, веру ў Бога Айца, веру ў Езуса Хрыста, Сына Ягонага, веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі і так далей. І веру ва ўваскрашэнне з памерлых. Амин.
Праз хвіліну пачнецца літургія хросту. Адбудзецца урачыстае асвячэнне вады, якой у велікодным перыядзе будзем хрысціць дзяцей і дарослых, а таксама будзем акропленыя падчас сённяшняй літургіі. Удзельнічаючы ў аднаўленні абяцанняў хросту, узгадаем свой уласны хрост, асаблівы дзень, калі ў нас увайшло жыццё ласкі. Падчас гэтага аднаўлення атрымаем агонь ад пасхалу. Наймилейшие покорно просим усемогутного Бога Отца, каб спаслаў свою ласку на гэтую воду, а тых, хто будзе ў ёй адроджаны, прыняў у Христе як сваіх сыноў, як сваіх усыноўленых дзяцей. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас. Святый Михаиле, Молись за нас. святые ангелы Божия, Молитесь за нас. святые нехрестителю, Молись за нас. святый Иосифе, Молись за нас. святые Петра и Павле, Молитесь за нас. святый Андрею, Молись за нас. святый Яне, Молись за нас. святая Мария Магдалена, Молись за нас. святый Стефане, Молись за нас. святый Игнациус Антиохий, Молись за нас. святый Лаврентию, Молись за нас. святый Казимиру, Молись за нас. святый Отец Пио, Молись за нас. святая Перпетуа и Фелицита, Молитесь за нас. святая Агнешка, Молись за нас. святый Григорию, Молись за нас. святый Августине, Молись за нас. святый Атаназию, Молись за нас. святый Базилью, Молись за нас. святый Мартине, Молись за нас. святый Бенедикте, Молись за нас. святые Францишку и Доминику, Молитесь за нас. святый Францишку Ксаверию, Молись за нас.
Святая не Мария Вяней, молися за нас. Святая Катерина Сиенская, Молися за нас. Святая Тереса от Иисуса, Молися за нас. Уще святая Божия, Молитесь за нас. будь нам литостивым, Вибав нас, Пане, а душах злого, вибав нас, Пане, а душа лакаха греху, вибав нас, Пане, от смерти вечной, вибав нас, Пане, раствое утевление, вибав нас, Пане, раствою смертью воскресение, вибав нас, Пане, раз послание Духа Святого, вибав нас, Пане. мы грешные Тебе просим, Выслухай нас, Пане, кабы спятью Твоею ласкою, эту воду для отроджения сынов и дочек Твоих Тебе просим. выслухай нас, Пане, Иисус, Сыне Бога Живого, Тебе просим. выслухай нас, Пане, Христе, почуй нас. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас. Христе, выслухай нас. Божа нябачнай моцай ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы, праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення ты падрыхтаваў ваду, табой створанаю, каб яна выяўляла ласку святога Хросту. На пачатку свету твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, а народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаны. Божа, твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства, і праз сакрамент Хросту
ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады Духа Святога, да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай пра Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога. Каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерць, у ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакраменце хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго справаў і паабяцалі служыць Богу у святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаю у кожнага з вас. Ці выракаецеся сатаны? Выракаюся. І ўсіх справаў ягоных? Выракаюся. І ўсіх спакусаў ягоных? Выракаюся. Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца?
Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае у Езусе Хрысце, Пану нашым. Аминь. У святую ноч паяднання неба і зямлі ў Езусе Хрысце з радасцю просім Бога, нашага Айца. Молімся за святы касцёл, каб абвяшчаў свету з мёртвых паўстання Хрыста і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Молімся за самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення ўмацавала ў іх надзею на перамогу.
Цябе просім. Молімся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб з Эўхарыстыі чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай для Валянціны ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для Андрэя і Ірыны з нагоды 12-й гадавіны шлюбу, аб заступніцтве Маці Божай для Марыі, Давіда і таксама Святланы. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было падзякою Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Боже наш добры Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Твою любоў да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяніла нашае жыццё. Праз Хрыста, Пана нашага. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным светом, аллилуйя, на животворной крынице, Божьим светлом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. На животворной крынице, Божьим светлом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. На ягнятин чистых, владениях белых чистых, по червоным морем точит им приступят святочный. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, на животворной крынице, Божьим светлом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. На животворной крынице, Божьим светлом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. У своей любови вечной Христос нам святость продвечный, свое тело Он дарует, нам своей кровью частует. Ось ягнятки молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, на животворной крынице, Божьим светлом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. На животворной крынице, Божьим светлом освятиться, аллилуйя, аллилуйя. Все отзначенные веры, ангел помсты отминает, под улады князя те приходы к Богу избавляют. Ось ягнятки молодые,
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учини, каб гэтая ахвяра, якая бярэ пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задаткам вечнага збаўлення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебе праз Езуса Христа, Сына Твоего Пана нашага, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэту ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх. За адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Симона і Тадевуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна
і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага, Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступления. Пане, мы слуги Твоей, Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў неба ўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую да беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, Усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія дышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прыбываць у месцы суцяшэння, святла і
супакою. Так само і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александрам, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуей, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі увядзі, просім і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню праз Хрыста Пана нашага. Праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі, і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бог Твоего благодатства и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить яго супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку
Вось Езус Христус, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, таму будзем святкаваць з праснакамі шчырасці і праўды. Аллилуйя.
адкрыўся нам брамы. Аллилуйя, где Христос, там будем мы. Аллилуйя, кто с Христом тут на земле. Аллилуйя, будет им на вышине. Аллилуйя, кто с Христом тут на земле. Аллилуйя, будет им на вышине. Аллилуйя. Иисус Богся воскрес. Аллилуйя, мир и радость нам принес. Аллилуйя, Он уславен и красе. Аллилуйя, на земле спевайте все. Аллилуйя, Он уславен и красе. Аллилуйя, на земле спевайте все. Аллилуйя. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добрыни мой ласку з'єднать усіх, кого Ты узмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Послухайте, калі ласка, яшчэ каротенькія аб'явы. Канешне, на самым пачатку хочацца вельмі моцна і шчыра падзякаваць вам за перадусім прысутнасць, за гэты супольны момант гэтага пасхальнага святкавання. Вельмі важна, што мы разам яго святкуем. Дзякуй за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівым чынам хочацца падзякаваць тым, хто апошнія дні вельмі шмат працаваў, каб гэтае нашае свята адбылося, гэтым такім асабліва працавітым пчолкам, дзякуючы якім Бог можа аднаўляць нашае жыццё. Дзякуй шчыра маім братам, святарам асабліва за сакраментальную паслугу, за споведь, якую удзялялі, за паслугу хворым. Дзякую брату Сергею, брату Войтыку, сёстрам, спадарыні Марыне, фларысту і моладзі за падрыхтоўку цямніцы і грабніцы, такіх арыгінальных, такіх прыгожых і глыбокіх. Таксама яшчэ раз дзякую сёстрам за служэнне ў закрысты і ў касцёле. Ну, канешне ж, нашаму
дарагому хору на чале са спадарыняй Дамінікай. Асаблівым чынам хочацца падзякаваць. Вось Божае слово праз музыку трапляе ў самую глыбіню сэрца. Таму я думаю, што можам так ад усяго сэрца ім так падзякаваць хаця бы нашым ласкамі. Таксама вельмі моцна дзякую літургічнай службе алтара, нашым дарагім міністрантам, кандыдатам за тое, што рыхтавалі гэтую літургію, самую прыгожую і, канешне, для міністрантаў самую цяжкую. Таму таксама іх варта падтрымаць. Яшчэ, канешне, вельмі шмат каму хочацца падзякаваць. Вельмі дзякую францішканскай моладзі і францішканскаму ордэну свецкіх за крыжовы шлях і за чуванне пры крыжы, якое яны арганізавалі. Дзякую легіёну Марыі, валанцёрам Карытас за паслугу ў капліцы і сёння пры асвячэнні страў. Дзякую вельмі моцна медыйнай групе за артыкулы, трансляцыі, фатаграфіі, інтэрв'ю, дзякуючы якім можам таксама і ў памяці захаваць вось гэтыя прыгожыя святыя дні. Усім, хто прыбіраў у касцёле, хто дбаў пра нашу тэрыторыю, усім, хто цяпер клапоціцца пра бяспеку гэтага мерапрыемства, усім і ўсіх, каго можа не назваў, няхай за ўчыненае дабро узнагародзіць пан Езус і святы наш айцец Францішак. Дарагія, сённяшняй урачыстасцю Васкрасення Пана распачынаецца ўжо велікодны перыяд, які касцёл адзначае ў радасці і весялосці на працягу 50 дзён, аж да нядзелі Пяцідзясятніцы. Першыя 8 дзён, якія мы ўжо распачалі, яны называюцца актавай Вялікадня і святкуюцца як адзін вялікі дзень Пасхі. Таму прыгадваем, што у пятніцу нас не абавязвае ўстрыманне ад мясных страў, бо і гэтая пятніца з'яўляецца пасхальнай нядзеляй, так літургічна. Таму, браты і сёстры, умелі цярпець, умейма і святкаваць. Заўтра прыгадаю, што святая імша ў нашым касцёле толькі адна. Вось яна будзе о 12 гадзіне. Запрашаем вечарам на нешпары, малітва псальмамі о 17:00. У велікодны панядзелак адна святая імша увечары о 18 гадзіне і ўжо у наступныя дні вяртаемся да звычайнага нашага раскладу. Але вось у суботу, а насамрэч у гэтую пасхальную нядзелю, у суботу 26 красавіка о 12:00 нас чакае яшчэ адна вельмі радасная падзея, таму што адбудзецца прэзбітарскае пасвячэнне нашага любага дыякана, брата Сергея. Вось ужо ў гэты святочны пасхальны дзень ён стане святаром. І гэтае пасвячэнне ўдзеліць арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч. Вось 27 красавіка ў наступную нядзелю, у нядзелю Божай міласэрнасці, а 11:00 брат Сергей у сваёй роднай парафіі святога Андрэя ў Слонімі першы раз у жыцці узначаліць святую імшу. Сардэчна запрашаем раздзяліць з намі гэтую радасць і вельмі просім пра нашага брата памятаць у малітве. Дарагія браты і сёстры, як ужо сказаў, што ёсць такі прынцып ёсць: удахнулі, трэба выдыхнуць. Вось цяпер мы толькі зрабілі ўдох, а нас чакае яшчэ выдых. Трэба тое, што мы атрымалі, гэтую пасхальную радасць, вынесці вонкі, на вуліцы, да тых, хто нас чакае. І гэта мы зробім ва ўрачыстай працэсіі. Абыдзем 3 разы вакол нашага касцёла, трошкі падымем маладзечна на вушы, праславім Господа за яго перамогу. Гэта добрая, вельмі добрая навіна. Не сорамна будзіць такой навіной людзей. А пасля, так прыгадаю, што хто мае стравы яшчэ для благаславлення, пасля таго ўжо, як усё закончыцца, яшчэ паблагаславім стравы. У гэтую святую ноч Пасхі перажываем вялікую праўду хрысціянства, праўду аб змёртвых паўстанні Езуса, нашага Пана і Збаўцы. Гэтая праўда напаўняе нас вялікай радасцю, якую хочам дзяліцца з іншымі. З тымі, хто гэтай праўды яшчэ не ведае альбо забыў пра яе. Сведчыць о праўдзе і радасці перамогі Хрыста над смерцю і грахом пачнём праз удзел у рэзурекцыйнай працэсіі, якая пачнецца праз некалькі хвілін. Такім чынам выкажам нашу волю ўкрочыць за ўваскрослым Хрыстом ва ўсіх абставінах нашага жыцця,
каб мы маглі стаць калісьці удзельнікамі яго хвалы ў нябесным валадарстве. Той, які ўваскрос, мае сілу, каб і нас уваскрасіць да новага, вечнага жыцця. Няхай гэтая радасць напаўняе нашыя сэрцы, няхай загучыць голас, які вызнае веру ў Хрыста. Няхай развесяліцца ўся зямля, апрамененая яго святлом. Рыхтуемся да працэсіі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Падчас пасхальнай вігіліі мы пачулі заклік: «Узрадуйцеся ўжо хоры анёлаў у небе, узрадуйцеся, Божыя слугі! Няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая ўзнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень з прадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры». Паслухмяныя гэтаму закліку пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Хрыстом, каб вызнаць нашу веру ў яго перамогу над смерцю і д'яблам. Уваскросламу Христу, прысутнаму сярод нас у найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства. Давай силу.
земля радуются, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты праз пасхальную ахвяру Христа даў свайму народу збаўленне, адары яго шчодра сваімі дарамі, каб ён дасягнуў паўнаты свабоды і атрымаў радасць вечнага жыцця, якую дазваляеш яму спазнаць на зямлі. Праз Христа Пана нашага.
Хор, давайте фото. Чекаємо, хай